Сардычна запрашаем на дыялог перспектыў. Ведаеце, уявіце сабе сучаснага чалавека. Такога, які прывык лічыць сабе капітанам уласнага лёсу, які кіруецца логікай, плануе жыццё, робіць цалкам незалежныя выбары. Класічны такі індывідуаліст. Вось менавіта. А цяпер уявіце, што гэтаму чалавеку раптам кажуць: твой адзіны шлях да сапраўднай свабоды – гэта прызнаць сабе бездапаможнай авечкай і проста поўнасцю падпарадкавацца пастыру. Звучыць крыху, як парадокс, ці не так? Дакладна, многім з нас, напэвна, становіцца неяк некамфортна ад самой думкі, што нас увогуле могуць разглядаць як чые-небудзь уласнасць. Здаецца, што гэта нейкі крок назад, ледзь не ў сярэднявечча. Але менавіта гэтая напружанасць ляжыць у цэнтры нашай сённяшняй дыскусіі. Так, і мы сёння абапіраемся на вельмі цікавы матэрыял. Это публікацыя ад 26 красавіка 26 года у блогу Тьеры Жаласа. Там сабраны надзвычай глыбокія тэалагічныя каментары Маріна Эль-Табю да біблейскіх тэкстаў 4-й нядзелі Велікадня. Мы разгледзім урыўкі з дзеяў апосталаў, Псалма 22, таксама першага паслання П'ятра і Евангелля ад Яна. І, уласна, цэнтральнае пытанне, якое мы сёння ставім, ці з'яўляецца галоўным пасланнем гэтых тэкстаў заклік да актыўнай чалавечай свабоды і свядомага выбару? Ці, магчыма, яны бескампрамісна сцвярджаюць неабходнасць поўнай пасіўнасці і абсалютнай залежнасці ад Божага кіраўніцтва? Вельмі радыкальнае супрацьпастаўленне. Так. І са свайго боку я лічу, што калі мы уважліва ўчытаемся ў гэтыя каментары, мы ўбачым, што тэксты фундаментальна падкрэсліваюць менавіта чалавечую суб'ектнасць, здольнасць рабіць актыўны выбар, каб змяніць кірунак свайго жыцця. І гэта, дарэчы, цалкам сугучная ліберальнай філасофіі, якая і згадваецца ў блогу. А я б тут паспрачаўся. Я ж сцвярджаю, што дамінуючая метафара гэтых тэкстаў – гэта статак і пастар. І гэта неабвержна дэманструе чалавечую ўразлівасць, нашу гістарычную сляпату і фундаментальную неабходнасць поўнай капітуляцыі нашай волі перад ахоўнікам нашых душ. То бок тэксты не пакідаюць месца для ілюзій аб чалавечай самадастаткавасці. Добра, давайте тады пачнем з таго, як гэтая тэма ўвогуле ўзнікае ў блогу Тьеры Жаласа. Ён жа выкарыстоўвае дэвіз, які ўзяў у Францыска Сальскага: «Нічога сілком, усё з любов'ю». І гэта, ведаеце, вельмі важны адпраўны пункт. Жалас прама паказвае, што яго светапогляд гармануе са спалучэннем каталіцкай сацыяльнай дактрыны і ліберальнай філасофіі. Тут трэба коротка патлумачыць, калі мы гаворым пра ліберальную філасофію, мы маем на ўвазе ідэю пра тое, што індывід – гэта галоўная дзеячая асоба. Яна валодае розумам, яна здольная рабіць незалежны і рацыянальны выбар. Так, гэта класічнае вызначэнне, але... І каментары Маріна Эль-Табю бліскуча гэта пацвярджаюць. Вось яна слушна заўважае: калі мы не знаходзім у біблійскіх тэкстах вызваленчага слова, значыць, мы іх проста не зразумелі. Возьмем, да прыкладу, прамову Петра з дзеяў апосталаў. Пётр звяртаецца да натоўпу, і людзі там задаюць пытанне: што нам рабіць? Так, задаюць. Але звярніце ўвагу на саму прыроду пытання. Гэта ж не пасіўны натоўп, які стаіць і чакае, што ўсё адбудзецца само сабой. Гэта пытанне, свабодных агентаў, якія шукаюць інструкцыю для дзеяння. І што ім адказвае Пётр? Ён кажа максімальна актыўны дзеяслоў: «Навярніцеся». Таб'ё вельмі прыгожа гэта тлумачыць. На мове Бібліі это азначае літаральна развярнуцца, зрабіць такі фізычны і духоўны разварот на 180 градусаў. Гэта зусім не магічны ўплыў з нябёсаў, які робіць з іх зомбі. Гэта патрабаванне ўзяць адказнасць, свядома пакінуць скрыўленае пакаленне. Гэта патрабуе аналіза, рашэння, гэта трыумф свабоды волі. Ведаеце, ваша абарона такога ліберальнага прачытання, яна гучыць вельмі прывабна, асабліва для сучаснага вуха. Але яна проста ігнаруе самую сутнасць і вагу образаў, на якіх, уласна, будуюцца гэтыя тэксты.
Што вы маеце на ўвазе? Ну, я пабудую сваю пазіцыю на іншым фундаменце, на ўразлівасці і прыналежнасці. Давайте шчыра паглядзім на образ добрага пастыра, які праходзіць і праз Псальм 22, і праз Евангелие ад Яна. Таб'ю ў аналізе падкрэслівае, што ў гэтай метафара статак называецца багатствам і спадчынай Бога. Па-французскі там гучыць патрімон. Так, гэтыя словы там ёсць. Вось. І гэта ж кардынальна мяняе ўсё. Мы больш не гаворым пра адносіны нейкіх роўных партнёраў ці пра сацыяльны кантракт інтэлектуалаў. Гэта адносіны ўласнасці. Гэта апека над тымі, хто па вызначэнні не можа вратаваць сябе сам. А уласнасць гучыць даволі жорстка. Але гэта тое, што ёсць у тэксце. Больш за тое, адкрываем першае пасланне Петра, там прама сказана: «Вы блукалі як авечкі, але цяпер вярнуліся да свайго пастыра, ахоўніка вашых душ». Давайте прааналізуем матывацыю, чаму яны вяртаюцца. Ну, відаць, яны зразумелі, што... Не таму, што яны правелі філасофскі аналіз, не таму, што ўзважылі за і супраць мадэляў паводзін. Не, яны вяртаюцца, бо усвядомілі ўласную бездапаможнасць. Выратаванне тут гэта зусім не інтэлектуальны акт. Это проста остры момант палохкі ад таго, што цябе знайшлі, калі ты канчаткова згубіўся ў лесе ўласных памылак. Это прызнанне абмежаванасці і перадача кантролю. Я разумею, чаму вы так лічыце. І гэты вобраз згубленасці сапраўды моцны, не спрачаюся. Але дазвольце мне прапанаваць, іншы погляд на прыроду гэтага навяртання. Калі ласка. Вы кажаце пра бездапаможнасць і тое, што гэта працэс пазбаўлены інтэлекту. Але давайте вернемся да падзей Пяцідзясятніцы, у дзеях апосталаў. Калі мы уважліва чытаем каментары, мы ж бачым, як дзейнічае Пётр. Ён звяртаецца да паломнікаў іўдзеяў з усяго рымскага імперіяту. Так. Гэта важна. Яны ж прыйшлі ў Іерусалім не сляпымі і не невукамі. Яны вельмі добра ведалі пісанне. І што робіць Пётр? Ён іх проста гіпнатызуе? Не. Ён праводзіць дэкадаванне тэкстаў. Ён будуе класічны лагічны аргумент. Бярэ прароцтва Йоэля і супастаўляе яго з жыццём і распяццем Езуса. Табе тут выкарыстоўвае вельмі дакладную фармулёўку. Яна піша, што сучаснікі Хрыста здзейснілі памылку в меркаваннях і «erreur de jugement». Падумайце, памылка в меркаваннях – гэта ж чыста інтэлектуальная катэгорія. Выпраўленне патрабуе аналітычнай працы. Таму заклік да хрышчэння – гэта прапанова зрабіць свядомы выбар. Свабода тут і выяўляецца ў іх здольнасці зразумець аргумент. Пачакайце, я просто павінен тут умешацца. Давайте. Я падходжу да гэтага з іншага боку. Вы разглядаеце прамову Пятра, быццам гэта нейкія дэбаты ў антычным сенаце ці на навуковай канферэнцыі. Нібы аўдыторыя мяняе погляды толькі пад ціскам логікі. Але ж вы прапускаеце галоўны рухавік усей сцэны. Таб'ю вызначае яго ясна, гэта сама падзея Пяцідзясятніцы. Але яна не адмяняе іх роздуму. Але яна яму папярэднічае. Нагадаю, Пяцідзясятніца – гэта сходжанне Святога Духа. Усе гэтыя вашы інтэлектуальныя выбары сталі магчымымі выключна таму, што адбылося пряное боскае ўмяшанне. Пётр сам цытуе: «Я вылью мой дух на ўсякае цела». Дух ужо дзейнічае. Да таго ж слухачы былі, як піша Лука, уражаны ў самае сэрца. Touché au cœur. У біблейскай традыцыі сэрца – гэта ж ядро асобы. І яно было ўражана звонку, яшчэ да таго, як яны спыталі, што нам рабіць. Гэта не вынік эсэ, это экзістэнцыяльны зрух, ініцыятыва якога не ў іх. Тэкст кажа, абяцанне належыць тым, каго пакліча Гасподзь. Дзе тут абсалютная аўтаномія? Яна проста раствараецца. Гэта сапраўды цікавая думка. І я прымаю ваш пункт наконт важнасці Пяцідзясятніцы. Хоць, ведаеце, я б сфармулявала ўзаемадзеянне чалавека і духа крыху інакшы. Як менавіта? Тое, што дух быў выліты, так, гэта стварае магчымасць, але гэта зусім не адмяняе неабходнасці чалавека падставіць пад яго свае далоні. Менавіта таму Пётр не кажа: «Ну Бог все зрабіў, расслабцеся». Ён працягвае іх заклікаць: «Ратуйцеся». Але добра, калі вы ўжо згадалі метафоры статка як такую вершыну пасіўнасці, давайте разберем яе дэталава. З задаваленнем?
Многія ж не выносяць параўнання з авечкамі, звучыць гэта прыніжальна, але калі чытаць табі, нават гэтая метафара працуе на ідэю свабоды. О, я вельмі хачу паслухаць, як вы ператварыце авечак у сімвал ліберальнай незалежнасці. Просто нагадаю контэкст. У Псальме 22 у прарокаў Міхея, Сафоніі, Езекііля авечкі малююцца кульгавымі, згубленымі, хворымі. Яны нічога не могуць. Але ж Увесь спектр дзеянняў толькі ў пастара. Ён шукае, ён корміць, ён перавязвае раны. Езекіль піша: «Заблукалаю я верну». Гэта апісанне поўнага выратавання праз знешнюю сілу. Як тут можна знайсці чалавечую суб'ектнасць? Гэта метафора поўнай некампетэнтнасці. Ну, я не ўпэўнена ў гэтай логіцы. Вы ж разглядаеце толькі старазапаветны кантэкст і спыняецеся проста на палавіну шляху. Давайце звярнемся до таго, як гэтая метафора раскрываецца ў Евангеліі ад Яна. Так, там Езус добры пастыр. Але не толькі. Табе падрабязна піша пра гэта ў канцы каментарыя. Езус яшчэ уводзіць надзвычайна важную аналогію. Ён называе сябе дверамі. Ён кажа: «Я дзверы. Калі хто ўвойдзе праз мяне, ён зможа уходзіць і выходзіць і знаходзіць пашу». Задумайцеся, дзверы, якія дазваляюць рух у абодва бакі, уходзіць і выходзіць, гэта ж не дзверы турмы. Это не сучасная фабрыка, дзе жывёл утрымаюць цылком. Гэта, ведаеце, прастора аўтаноміі. У вас ёсць давер пакідаць прыстанішча, даследаваць свет і самастойна знаходзіць пашу. Больш за тое, Табю акцэнтуе, чаму яны ідуць за пастырам. Чаму ж? Таму, што яны знаюць ягоны голас. Яны здольныя адрозніць яго ад галасоў зладзеяў і бандытаў. А распазнаванне голасу – гэта ж когнітивны працэс. Як сучасны чалавек, які ацэньвае розныя ідэалогіі ў медыяпрасторе. Гэта дабравольнае прытрымлянне. Это свядомы давер, а не сляпы прымус. Выбачайце, але я тут катэгарычна не згодны. Не згодныя з чым менавіта. Дазвольце патлумачыць, чаму ваш прыклад з медыяпрасторай увогуле не працуе. Вы апісваеце распазнаванне голасу так. Быццам гэта спажывецкі выбар паміж брэндамі. Быццам авечка стаіць, аналізуе бізнес-планы зладзея і пастара і такая: «Ага, выберу гэтага». Але распазнаванне ў біблейскім сэнсе гэта не аналіз пераваг. А што ж гэта тады? Гэта глыбінны інстынкт прыналежнасці. Жывёла ідзе за голасам не таму, што правяла разлік, а таму, што яна створана належыць гэтаму гаспадару. Калі яна чуе зладзея, яна інстынктыўна панікуе, бо гэта чужы голас. Але давайце пакінем авечак, перайдзём да самага острага моменту, які, на мою думку, канчаткова абвяргае ліберальны трыумф. Вы пра першае пасланне Петра і праблему пакут? Менавіта. Гэта ж вельмі важна. Табю указвае на гістарычны кантэкст. Пётр звяртаецца да канкрэтнай групы, да рабоў у рымскай імперыі, з пункту гледжання закона эте рэчы. Яны штодзённа цярпелі жорсткія пакуты. Калі б Пётр сапраўдзе кіраваўся ліберальнай філасофіяй, ён павінен быў бы заклікаць іх да бунту, змагацца за правы чалавека, пратэставаць. Ну так, лагічна. Сучасны чалавек менавіта такога закліку і чакае. Але ж ён гэтага не робіць. Ён кажа нешта проста шакуючае. Калі вы церпіце пакуты за тое, што рабілі дабро, гэта ласка ў вачах Бога. Ён прапануе мадэль Хрыста. Падчас катаванняў Христос, цытую, не пагражаў, але аддаваў сябе таму, хто судзіць справедліва. Табе цытуе «Иль сабандане а celui qui juge». Звярніце ўвагу, аддаваў сябе, капітуляваў. Гэта радыкальная здача волі. Дзе тут актыўная барацьба індывіда? Гэта ж маніфест самаадмаўлення, поўнае і канчатковае падпарадкаванне. Я вельмі добра разумею шок ад гэтых радкоў, і ваш аргумент гучыць пераканаўча. Гэта сапраўды можа здавацца, нейкай апалогіяй пасыўнасці. Але ці задумваліся вы аб тым, як менавіта Таўб'ю інтэрпрэтуе вынікі гэтага прыняцця пакут? Што вы маеце на ўвазе пад вынікамі? Яна ж не пакідае нас у прыгнічоннасці. Гэта дакладна не апраўданне рабавладніцкага ладу. Яна робіць геніяльны пераварот.
Яна пытаецца, што на практыцы азначае фраза «ягонімі ранамі мы ацалёныя». І тлумачыць, што нашы сапраўдныя раны – гэта зовсім не фізічныя пакуты. Нашы раны – гэта нездадольнасці. Нездадольнасць любіць, нездадольнасць дараваць, схільнасць адказваць гвалтам на гвалт. Добра. І як тады крыж Хрыста ці пасыўнасць раба можа змяніць гэтую дезарыентацыю? Вось тут і крыецца механізм, які вызваляе. Таб'ю піша, што крыж Хрыста робіць нас здольнымі, падкрэсліваю, здольнымі жыць дзеля справядлівасці. Capables de vivre pour la justice. Глядзіце, да гэтага чалавек быў паралізаваны цыклам помсты. Ты не свабодны, ты проста рэагуеш як машына. Але Христос не рэагуе помстай. Ён адказвае абсалютным дараваннем. Ойче, даруй ім. І гэта літаральна ламае цыкл гвалту. Гэта разрыў шаблону. І далучэнне да гэтага вяртае чалавеку здольнасць выбіраць дабро. Мы перастаем быць закладнікамі сваіх інстынктаў. Гэта вельмі магутны актыўны працэс вызвалення нашай волі. Выратаванне гэта не білет у рай. Гэта набыццё здольнасці быць актыўнымі сведкамі. Я не магу не пагадзіцца, што такі акцэнт на трансфармацыі здольнасцей робіць тэкст нашмат глыбейшым. Вы маеце рацыю, што вынік выратавання – гэта актыўная дабрыня. Але, нягледзячы на ўсю гэтую прыгажосць ланцуговай рэакцыі, мы не маем права ігнараваць механізм, праз які яна ўвогуле запускаецца. Гэтая новая здольнасць дараваць не з'яўляецца вынікам чытання трактатаў. Яна з'яўляецца выключна таму, што Христос-пастыр спачатку ўзяў на сябе гэтую злосць. Без гэтага радыкальнага акту прыняцця, мы б заставаліся ўсё тімі ж бездапаможнымі авечкамі. Ваша актыўная свабода аказваецца цалкам вытворнай ад першаснай боскай ласкі. Яна проста немагчымая без капітуляцыі Хрыста. Так, яна вытвораная. Але ад гэтага ж яна не становіцца менш сапраўднай. Падводзячы вынікі нашай сённяшняй дыскусіі, я б хацела вярнуцца да сваёй першай пазіцыі. Гэты тэксты, безумоўна, не адмаўляюць боскага кіраўніцтва. Але яны бліскуча дэманструюць, што сапраўднае ратаванне ніколі не бывае проста механічным працэсам над пасіўным аб'ектам. Все ж такі. Яно патрабуе свядомага развароту, як патрабаваў Пётр. Яно патрабуе тонкага інтэлектуальнага распазнавання голасу ў свеце фальшывых ідэалогій і свядомага выбару ўвайсці праз правільныя дзверы. Гэта тэалогія, якая, як мне здаецца, вельмі глыбако шануе інтэлект чалавека, і гэта дае тое самае вызваленчае слова. Са свайго боку я б падсумаваў гэта інакш. Я ўпэўнены, што каментарыі застаюцца, балюча рэалістычнымі адносна чалавечай прыроды. Яны не будуюць ілюзій пра сілу нашага інтэлекту. Пераход ад стану згубленых авечак да міру, ён на 100% залежыць ад ініцыятывы Бога. Ад Духа Святога, ад пастыра, які ідзе ў цемру шукаць нас. У гэтым кантэксце наша свабода – гэта ўсяго толькі удзячная рэха. А самая вялікая сіла, як ні парадаксальна, гэта прызнанне слабасці і капітуляцыя перад яго абаронай. Ведаеце, я думаю, у чым мы дакладна можам сёння пагадзіцца, дык гэта ў тым, што праца Марына Эл-Табо прапануе зусім не плоскую ці аднамерную карцінку. Яна стварае складную галаграму сэнсаў, дзе свабода і поўная залежнасць не знішчуюць адно аднаго, яны існуюць у містычным парадоксе. Без сумневу. І менавіта гэта робіць старажытныя тэксты такімі вартымі абмеркавання нават сёння. Яны адлюстроўваюць усю неадназначнасць чалавечага вопыту. Так што пытанне, якое мы паставілі, безумоўна, застаецца адкрытым. Мы запрашаем вас самастойна звярнуцца да гэтых тэкстаў і сфармаваць уласныя высновы. Магчыма, мы ніколі не знойдзем простых чорна-белых адказаў, але блукаць па гэтым ландшафце ідэі разам з вамі – гэта сапраўдная інтэлектуальная асалода. Дзякуй, што былі з намі, і да сустрэчы ў нашых наступных дыскусіях.